У дзяцінстве мы шмат чыталі пра асваенне Амерыкі ці Індыі ў творах Купера, Лондона, Кіплінга. Гэта быў суцэльны прыгодніцкі раман, проста песня. А што наконт засваення Сібіры, якая зараз, між іншым, складае 80% тэрыторыі сучаснай Расіі? І галоўнае, якая ў гэтай гісторыі роля беларусаў і украінцаў? З вами Кацярына Ваданосава ў серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Тут мы разбіраем простыя, папулярныя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі. Пра інвестыцыі беларусаў і украінцаў у стварэнне расійскай імперыі можна пісаць бясконца. Ад пачатку кнігадрукавання ў Масковіі да стварэння рускай літаратуры Гоголем і Дастаеўскім, нашчадкам беларускага шляхецкага роду, між іншым. Ад Сімеона Полацкага ці Феафана Пракаповіча, стваральніка канцэпцыі Расіі як імперыі, да мільёнаў звычайных беларусаў і украінцаў, якія працавалі, будавалі, ваявалі і паміралі для Расіі. Падлічыць аб'ём гэтых інвестыцыяў немагчыма. Але тут мы паговорым усяго пра адзін аспект – засваенне Сібіры, без якой Расія ніколі б не стала Расіяй. Працэс напоўніцу пачаўся пасля ўзяцця Казані пры Іване Грозным ды перамогі Ярмака над сібірскім ханствам, усходнія межы якога губляліся на бяскрайніх прасторах кантыненту. Маскву ў Сібіры цікавіла адно – футра. Гарнастай, соболь былі жывой валютай для Еўропы таго часу. Таму сібірскія экспедыцыі і выпраўляліся ў цяжкадасяжныя рэгіёны, каб браць з тубыльцаў ясак, футравы падатак, скуры. Экспедыцыі найчасцей складаліся з татараў, казакаў, ліцвінаў і невялікай колькасці маскавітаў, баярскіх дзяцей. Але адкуль тут ліцвіны? Гэта былі палонныя, вынік бясконцых войнаў Масковіі супраць вялікага княства літоўскага. Быў нават тэрмін прамышляць літоўскіх людзей, каб скіроўваць за Урал. Нашыя шляхцічы не толькі ўмелі трымаць у руках зброю, але часта былі кваліфікаванымі вайскоўцамі, пушкарамі, рэйтарамі, будаўнікамі фартыфікацыю. Гэта акурат тое, што трэба. З украінскімі казакамі падобная гісторыя. За Урал, на раку Лену, а пазней на Камчатку, ды нават Аляску Масква масава адпраўляла нелаяльных украінцаў у 17-18 стагоддзях. Родзічы і прыхільнікі гетмана Выгоўскага, гетман Мнагагрішны, гетман Самайловіч з сынам Якавам. Пасля здрады Мазепы ўсе прыхільнікі гетмана-незалежніка, а пасля ліквідацыі Запарожскай сячы ў 1775 яшчэ больш. Нашыя шляхта ды украінскія казакі былі ў авангардзе заваёўвання Сібіры. Іх рукамі Масква скарала якутаў, татараў, буратаў, эвенкаў, кіргізаў, чукчаў. Пара прыкладаў. Смаленскі шляхціч Якаў Тухачэўскі ўдзельнічаў у кампаніі Лжэдзьмітрыя супраць Масквы. Трапіў у палон, быў скіраваны ў Сібір, ды будаваў горад-крэпасць Мангазею. Іншы персанаж, Даніла Аршынскі з Оршы, якога ў 17 стагоддзі занесла ажно ў Нерчын, той самы Нерчын, дзе пазней паўстануць нерчынскія руднікі, цяжкая катарга. Даніла ваяваў пры Амур'і з кітайцамі і даслужыўся ажно да ваяводы. А вось, дарэчы, гісторыя Нікіфара Чарнігаўскага, які паходзіў, зразумела, з Украіны. Нікіфар быў удзельнікам Смаленскай вайны 1630-х супраць Масковіі. Пасля палону ён быў скіраваны ў далёкую экспедыцыю, ажаніўся, але ваявода згвалціў ягоную жонку. Нікіфар забіў ваяводу і з камандай такіх самых волелюбівых сяброў падаўся ў Алабазіна. Гэта была разбурана на той момант фартэцыя, якую Нікіфар аднавіў, ды дзесятак гадоў адбіваўся там ад кітайцаў. Гатовы кінасцэнар. На далёкай поўначы, на ўскрайку Айкумены, заваёўнікі сутыкнуліся нават з чукчамі. Чукчы, да таго, як стаць героямі савецкіх анекдотаў, былі ваяўнічым народам і вельмі небяспечным праціўнікам, звыклым жыць у нечалавечых умовах снегу і льду. Каго адправілі супраць іх у 1747 годзе? Правільна, Дзмітрыя Паўлуцкага, які паходзіў з ліцвінскай шляхты. Ён загінуў разам з атрадам у бітве, а чукчы ў знак пашаны да ворага, які біўся нават параненым у вока стралою да апошняга, парэзалі цела Паўлуцкага на шматкі і засушылі потым. А пасля Кацярына II адмовілася ад войнаў з чукчамі, палічыўшы справу бесперспектыўнай.
У 19 стагоддзі ў Сібір пацягнуліся катаржане з ліку паўстанцаў ці нелаяльнай інтэлігенцыі. Гэта былі адукаваныя людзі, якія не маглі сядзець, склаўшы рукі, толькі працуючы на катарзе. Таму яны рабілі навуковыя адкрыцці. Так, удзельнік паўстання 1863 году Ян Чэрскі адкрываў горныя храбты на ўскрайку паўночна-ўсходняй Расіі. Восіп Кавалеўскі з-пад Бераставіцы стаў адным з піянераў манголазнаўства. Браты Кукілі першымі дабраліся да вусця Амура. І гэтак далей, і гэтак далей. Працэс беларусізацыі і украінізацыі Сібіры стаў найбольш масавым у выніку сталыпінскіх рэформаў. Паводле плану топавага чыноўніка Сталыпіна, Сібір мела быць заселеная сялянамі, выхадцамі з еўрапейскай часткі імперыі. Маўляў, на радзіме ў іх зямлі вобмаль, працуюць яны добра, дык няхай засяляюць гэтую бяскрайнюю пустку, працятую чыгункай і кропкава пазначаную руднікамі, астрогамі ды месцамі высылак. Адсюль феномен зялёнага кліна, ці зялёнай Украіны, вялізнага кавалку тэрыторыі на Прыамур'і разам з Хабараўскам і Уладзівастокам, дзе жылі сотні тысяч украінцаў. А яшчэ 100 год таму там працавалі украінскія арганізацыі, выдаваліся газеты, гучала жывая, нармальная украінская мова. Працэс не спыніўся і ў савецкі час. Час ГУЛАГу, час тытанічных будоўляў, Саяна-Шушынская, Братская ГЭС, Байкала-Амурская магістраль і гэтак далей. Ні на адной чырвонай будоўлі не абыходзілася без беларусаў і украінцаў. Там ляжаць косткі нашых суайчыннікаў, дзядоў, якія часта і пахаваць было немагчыма сярод прамерзлага каменю, белых снягоў. Таму, спадарства, не трэба нам казаць, колькі ўсяго нам збудавала Расійская імперыя ці Савецкі Саюз. Колькі падарыла Кацярына II ці Іосіф Сталін, бо найвялікшы здабытак і багацце Расіі, Сібір, аплочана далёка не ў апошнюю чаргу нашай беларускай і украінскай энергіяй і крывёю. Дзяліцеся нашай інфармацыяй як у онлайне, так і офлайне. Ставьте падабайкі, подписывайтесь на канал, распавядайце ўсім блізкім і няблізкім таксама. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.